Поважаныя сябры, дарагія дзяўчаты, дазвольце мне, па-першае, павіншаваць вас з міжнародным днём жанчын, пажадаць вам шчасця, здароўя, поспеху ў сваіх жыццёвых справах. Ну, я хочу сказаць, паважаныя сябры, паважаныя удзельнікі узнагароджвання, гэта мерапрыемства, якое праводзіцца намі 8 сакавіка, яно сёння праводзіцца першы раз, згадзіцеся, бо ў нас раней нічога не было такого ні ў мінскім гарадскім камітэце, ні ў Мігілёўскім раённым камітэце. Я лічу, што неабходна праводзіць такого віду мерапрыемствы дзеля таго, каб узнагароджваць нашых сябраў грамады вучняў часцей. Рабіць гэта і рабіць гэта больш сімвалічна, чым мы звыклі гэта рабіць. Яшчэ раз віншую вас з 8 сакавіка, жадаю вам шчасця, здароўя і поспеху ў сваіх жыццёвых справах. А зараз дазвольце мне перайсці да самага прыемнага, узнагародзіць дзяўчат, калі ласка. Дякую. Дякуй.